2 дні таму распачалося тое, што нагадала мне некалі знаёмую сітуацыю ўжо. Знайшоў тут працу у Злучаных Арабскіх Эміратах і зараз тут. Мы не ў самім Дубаі, а крышку у бок, і таму мы толькі чуем выбухі, толькі адзін дрон, мабыць, кіламетраў за 30 ад нас упаў, але ж гэта не вельмі прыемна. Чуем выбухі кожную ноч. Тыя, хто даўно тут, больш чым за 5 гадоў, усе спакойны. Уся надзея толькі лишь на супрацьпаветраную абарону. А яна тут працуе добра.